На Віцебшчыне працуе каля 400 фермерскіх гаспадарак, дзе ўладарыць гаспадар на зямлі, там і аддача, але дапамога ім патрэбна. Карціны з жыцця Хрыста прадстаўлены ў Віцебскім мастацкім музеі аўтарства Васіля Паленова. Некалькі соцень яек з пап'е-машэ зрабілі дзеці ў Глыбокім і ўпрыгожаць імі яблыню паміж касцёлам і царквой. Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, ў студыі Артур Смалякоў. Ад стану спраў у аграпрамысловым комплексе залежыць дабрабыт і сацыяльна-палітычная стабільнасць у краіне, адзначыў Аляксандр Лукашэнка на рэспубліканскім семінары нарадзе аб развіцці сяла і павышэнні эфектыўнасці аграрнай галіны. У аграрным сектары стаўка будзе рабіцца на буйную таварную вытворчасць і стварэнне інтэгрыраваных структур ад вытворчасці сыравіны да яе перапрацоўкі. А вось дадатковым рэзервам развіцця вёскі можа стаць фермерства і прадпрымальніцтва. На Віцебшчыне зарэгістравана каля 400 фермерскіх гаспадарак. Як паказвае практыка, дзе ўладарыць гаспадар на зямлі, там і аддача, але дапамога ім патрэбна. Нашы карэспандэнты пабывалі ў фермера Сяргея Кавалёнка з Глыбоцкага раёна і ўпэўніліся ў гэтым. Няпростая гэта справа быць фермерам, заўважае Сяргей Кавалёнак. Працаваць прыходзіцца ад зары да зары. Кожны дзень і затрачаны рубель на ўліку. Тут галоўнае запасціся цярпеннем і мець вялікае жаданне дасягнуць сваёй мэты. Фермерская гаспадарка Кавалёнка з'явілася на карце Глыбоцкага раёна 8 гадоў таму. Пачыналі з малога. Было ўсяго 2 гектары зямлі. Потым сталі прырастаць. У асноўным вырошчваюць гародніну і бульбу. А 4 гады таму закупілі сажанцы суніцы садовай 5 гатункаў і спецыяльную тэхніку. Мы закупили в свое хозяйство технику, с помощью которой смогли производить реализацию этой продукции, потому что без серьезной техники с холодильными установками, ну, ничего бы не получилось, потому что ягода очень нежная, хотя мы и пытались закупить транспортабельные сорта, но все равно она на рынке Российской Федерации не доезжала, так как мы, ну, не используем, можно сказать, химикатов. Сталі больш вырошчваць бульбы, і тут паўстала праблема яе захоўвання. Пад рэалізацыю інвестпраекта Сяргей Кавалёнак узяў будынак былога збожжавага склада аднаго з сельгаспрадпрыемстваў, зрабіў маштабную рэканструкцыю і абсталяваў яго пад сховішча. Радует то, что в этом году поднялись цены и на хранении получилось заработать. То есть еще не все реализовано, но уже видно, что цены не так, как в прошлых 3 года уже. Мы хранили и практически только для того, чтобы растянуть срок реализации и увеличить объемы. Між тым, праблемы з рэалізацыяй прадукцыі адчуваюць большасць фермерскіх гаспадарак. Асабліва цяжэй стала збываць яе на беларускім рынку. В будущем хотелось бы очень, чтобы была государственная поддержка, государственная программа, госзаказы, сколько, какое количество выращивать. И, конечно, мы об этом можем только мечтать, чтобы и шел государственный закуп всей продукции. Вырастив урожай, фермеры всегда стараются реализовывать его сами, участвуют в тендерах, поставляют у Российскую Федерацию и поиски делают рынка сбыта. А што ж рабіць з прадукцыяй, з той жа капустай, якую нельга захаваць у ідэальным стане? Сяргей і Вікторыя Кавалёнак знайшлі выйсце, наладзілі супрацоўніцтва з райспажыўсаюзам, сталі пастаўляць квашаную капусту і салёныя гуркі. Взяли небольшую партию, засолили капусты, а огурцов, к сожалению, у нас своих не было. Мы огурцы в соседнем крестьянском фермерском хозяйстве закупили и попробовали, ну, засолить. Это всего лишь небольшие партии, которые мы успешно уже к данному моменту практически реализовали. Плошча земляў гаспадаркі зараз перавышае 150 гектараў. Участкі размешчаны ў розных кутках раёна. Спраўляцца з працай у полі Сяргею дапамагаюць сезонныя работнікі. Разумее, што трэба пазбаўляцца ручной працы, стаўку робіць на тэхніку. У гаспадарцы ёсць морква-уборачны камбайн. Механізаваным спосабам убіраюць буракі і бульбу. Аднак тэхніка пастаянна патрабуе абнаўлення, а закупіць новую складана. За апошнія 2 гады ў вобласці адзінкі фермераў змаглі набыць новыя машыны. Принято такое решение, что под гарантией облисполкома хозяйства могут брать технику через промагролизинг. Но, к нашему сожалению, ни один фермер в этот список не попал. И в настоящее время при выделении государственных поддержек фермеры почему-то с этих списков выпадают. Сяргей Кавалёнак разлічвае толькі на ўласныя сілы, зыходзячы са сваіх фінансавых магчымасцяў. Таму заўсёды ў пошуку, эксперыментуе і працуе. Інна Кірыенкава, Аляксандр Петравецкі і Станіслаў Дудзін. Навіны, Глыбоцкі раён. І ў працяг аграрнай тэмы: два прадпрыемствы Віцебскай вобласці сталі пераможцамі адбору на атрыманне крэдытаў Банка развіцця на будаўніцтва малочна-таварных ферм у рамках дзяржаўнай праграмы развіцця аграрнага бізнесу на 2016-2020 гады. Віцебская бройлерная птушкафабрыка, дзякуючы перамозе, будзе рэалізоўваць інвестпраект па будаўніцтву комплексу ў вёсцы Янавічы, а Пастаўскі малочны завод пабудуе сучасную ферму на Пастаўшчыне. Супрацоўнікі ДАІ расцягнулі невад. Спецыяльнае прафілактычнае мерапрыемства пад такой кодавай назвай упершыню прайшло ў Віцебску. На ажыўленых вуліцах абласнога цэнтра адразу 10 інспектараў ДПС масава правяралі дакументы ва ўсіх вадзіцеляў. На такія меры вартавыя дарожнага парадку пайшлі для выяўлення аўтааматараў, якія садзяцца за руль без правоў альбо ў стане алкагольнага ап'янення. Усяго за некалькі гадзін у невад на вуліцах Церашкова і Смаленскай трапілі каля 600 вадзіцеляў. Складзена паўсотні пратаколаў аб адміністрацыйных парушэннях. Одномоментно было выставлено 10 сотрудников батальона, которые обеспечивали практически стопроцентную проверку транспортных средств, движущихся по улицам города Витебска. При проверке уделялось внимание не мелким нарушениям правил дорожного движения, а именно грубым. Быстрая проверка, по результатам которым выявлялись водители, не имеющие права управления, либо в состоянии алкогольного опьянения. В рамках данных мероприятий было выявлено около 50 нарушений правил дорожного движения, задержаны водители, которые управляли, не имея права управления. Эфектыўнасць прафілактычнага мерапрыемства прааналізуюць у абласным упраўленні ДАІ. Наступную масавую праверку інспектары плануюць арганізаваць на праспектах Маскоўскім і Будаўнікоў і на вуліцы Воінаў-інтэрнацыяналістаў. А зараз навіны ад гульні «Удача в придачу» з Еўраопт. Каждый вторник Евроопт в игре «Удача в придачу» в прямом эфире телеканала ОНТ разыгрывает квартиру, автомобили, деньги и дарит белорусам праздничное настроение. Во вторник, 3 апреля, в столичном Е-Сити своих обладателей нашли более 50 тысяч призов 62-го тура. Участие в розыгрыше принимали игровые коды, полученные за покупки с 26 марта по 1 апреля в магазинах Евроопт, Брусничка, а также онлайн-гипермаркетах Е-доставка и Гипермолл. Главный приз – квартиру в престижном районе столицы выиграла минчанка Елена Мицкевич, которая работает поваром в школе. А три новеньких внедорожника Nissan Juke достались Олесе Пышко из города Слонима Гродненской области, медсестре Светлане Романюк из Гомеля и лаборанту Наталье Довгулевич из поселка Энергетиков Минской области. Церемония награждения главных победителей 62-го тура состоялась 5 апреля в столичном Е-Сити. В 62-м туре игры были также разыграны 200 призов по 500 рублей. Среди счастливчиков, совершивших удачные покупки на прошлой неделе, оказались 16 жителей Витебска и Витебской области. И уже в среду, 4 апреля, в гипермаркете Евроопт Билева на Московском проспекте 130 встречали победителей из нашего региона. Познакомимся с этими везунчиками. Екатерина Анатольевна Зайцева, работаю продавцом автомагазина. Зимницкая Светлана Васильевна из Новополоцка, работаю медсестрой на спасательной станции. Бумага Галина Николаевна, я пенсионер. Раиса Владимировна Короткина, работаю в детском саду номер 6. Павлова Надежда Павловна, работаю Полоцк стекловолокно. Елена Шайкова, я из Дубровна. Сейчас нахожусь в декретном отпуске. Меня зовут Баран Владимир Петрович, работаю в ветеринарной академии заведующим кафедрой. Я Валентина Сергеевна, пенсионерка, отработала 40 лет. Меня зовут Иванова Татьяна, работаю мерчендайзером «Белакс Столица». Кузнецова Лилия Владимировна из города Витебска, на пенсии. Госпожа Фортуна любит Витебщину. Ведь всего за время проведения игры «Удача в придачу» покупатели из Витебской и Витебской области уже выиграли 3 квартиры в Минске, 23 автомобиля, 39 путевок на двоих на лучшие курорты мира и более 165 тысяч денежных призов. И у наших земляков есть все шансы увеличить эти цифры уже совсем скоро. Ведь в этом году удача заглядывает в дома к участникам игры каждую неделю. Деньги, автомобили и квартира в Минске разыгрываются в прямом эфире ОНТ в столичном Е-Сити каждый вторник. А участвуют в них игровые коды за покупки, совершенные за предыдущую неделю. Следующий розыгрыш состоится 10 апреля, а значит, самое время запасаться игровыми кодами 63-го тура. Покупки, совершенные на этой неделе, уже во вторник принесут участникам игры квартиру в Минске, 3 автомобиля Nissan Juke и еще более 50 тысяч других призов. Желаем жителям Витебской и Витебской области удачи! Совершайте нужные вам покупки и меняйте свою жизнь к лучшему вместе с Евроопт. Выставачную прастору Віцебскага мастацкага музея напярэдадні Вялікдня напоўнілі матывы евангельскіх падзей. 39 постараў серыі карціны з жыцця Хрыста Васіля Паленава, а яшчэ 18 фотаздымкаў, зробленых славутым рускім жывапісцам падчас яго вандровак на ўсход, прадставіў у Віцебску дзяржаўны мемарыяльны гісторыка-мастацкі музей-запаведнік Васіля Паленава. Мастак працаваў над карцінамі з выявы Хрыста амаль усё жыццё. Ён вельмі добра ведаў Біблію, разбіраўся ў гісторыі і архітэктуры. У сваіх творах Паленаў пастараўся адлюстраваць увесь шлях Сына Божага ад самага яго нараджэння да распяцця на Галгофе. В прошлом году нашему музею на реке Оке, музею Василия Ивановича Поленова, исполнилось 125 лет. Потому что годом основания музея считается год постройки Поленовского дома. Поленовы, когда переехали в новую усадьбу, кстати, деньги для строительства и для покупки земли Василий Дмитриевич получил, продав картину «Христос и грешница». Она большая, 3,5 метра на 6, и купил ее Александр III. Она сейчас в Русском музее в Санкт-Петербурге. Знаменательно, что и в нашем художественном музее есть один этюд Поленова из этой серии «Портрет Христа». Поэтому для нас эта выставка особенно знаковая. И надеемся, что когда-то и мы сможем побывать, представить там оригинальные работы, и музей Поленова сможет нас порадовать замечательными работами, которые хранятся у них. Серыя карцін жыцця Хрыста Васіля Паленава налічвае 72 творы, аднак арыгіналы захоўваюцца ў самых розных музеях свету, і сабраць іх разам удалося толькі адзін раз для складання каталога. Менавіта з яго і зроблены постары, прадстаўленыя зараз у Віцебскім мастацкім музеі. Некалькі соцень яек з пап'е-машэ зрабілі вучні Глыбоцкай дзіцячай мастацкай школы да Вялікадня. Дэкаратыўнымі вырабамі ўпрыгожыць яблыню ў цэнтры горада, якая расце на плошчы паміж касцёлам і царквой. Гэта крэатыўная традыцыя зарадзілася 5 гадоў таму. Дзеці самі распрацоўваюць эскізы малюнкаў. Перавагу аддаюць яркім фарбам. Каб упрыгожанні ў выглядзе яек захоўваліся надоўга, іх пакрываюць лакам. Мы практиковали на занятиях роспись вот этих яиц, приурочивая к Пасхе. Хотелось их показать. Сначала мы вывешивали их на нашу маленькую яблоньку, которая во дворе школы, а потом их уже стало столько много, что мы вышли уже на площадь города. Такая творчая ідэя па душы не толькі жыхарам райцэнтра, а і турыстам. Арт-яблыня – улюбёнае месца для сэлфі. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вами развітваюся. Да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі па Віцебскай вобласці чакаецца воблачнае надвор'е. Ноччу воблачна з праясненнямі, днём пераменная воблачнасць, пераважна без ападкаў. Вецер паўночна-заходні 5-10 метраў за секунду, з парывамі да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу -3, +2, днём +10-14. У Віцебску таксама воблачна з праясненнямі, без істотных ападкаў. Вецер паўночна-заходні 5-10 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу 0, +2, днём +10, +12.